Кніга Йова, раздзел 36. І ў дадатак Элію вось што сказаў: «Пачакай мяне хвілінку, і я пакажу табе, бо я маю яшчэ нешта сказаць пра Бога. Паўтару навуку маю здалёк, і творцу майму аддам справядлівасць. Бо праўдзівыя і без падману словы мае, і перад табой я дасканалы ў веданні. Не дасць Бог магутны і не адкідае магутны моцаю сэрца. Не дасць ён жыць бязбожніку, але чыніць суд для бедных. Не адверне ён ад справядлівага вачэй сваіх, і цароў на пасадзе размяшчае навекі, і яны ўзвышаюцца. І калі яны будуць закаваныя ў кайданы і звязаныя путамі бядоты, ён пакажа ім справы іх і злачынствы іх, што яны былі гвалтоўныя. І адкрые ён вуха іх, каб навучыць іх з дакорам, і будзе гаварыць ім, каб адвярнуліся ад злачыннасці. Калі паслухаюцца і будуць шанаваць яго, то пражывуць свае дні ў дабрабыце і свае гады ў шчасці. А калі не паслухаюцца, то пройдуць праз раку смерці і загінуць у безразважнасці. А бязбожнікі складаць будуць гнеў Божы ў сваім сэрцы і не прызавуць яго, калі будуць скаваныя. Памрэ ў маладосці дух іх і жыццё іх у юнацтве. Ён уратуе беднага ад нястачы яго і адкрые вуха ў бядзе яго. Дык выбавіць ён цябе з уціску, і будзе прастора, а не цяснота перад табою, і будзе поўнае тлушчу ўсё на стале тваім. Справа твая асуджана быццам бязбожніка. Яны атрымаюць суд і справядлівасць. Сцеражыся, каб не звяло цябе багацце, і мноства дароў не скрывіла цябе. Ці будзеш ты крычаць і выкарыстоўваць усе намаганні сілы тваёй, пакуль ты не ў цясноце? Не чакай прагна той ночы, каб узняўся натоўп дзеля іх. Сцеражыся, каб не звярнуўся да злачынства, бо праз яго спазнаеш ты гора. Вось жа, Бог высокі ў моцы сваёй, які настаўнік падобны да яго. Хто зможа прасачыць дарогі яго, або хто можа яму сказаць: «Ты ўчыніў несправядлівасць»? Памятай, каб услаўляць справу яго, пра якую спяваюць мужы. Усе людзі бачаць яго, кожны прыглядаецца здалёк. Вось жа Бог вялікі і пераўзыходзіць веданне наша. Лік гадоў яго невызначальны. Ён збірае кроплі дажджу і вылівае ліўні ракою, і праліваюць хмары, скропліваючы многіх людзей. Хто сапраўды можа зразумець разлегласць хмар, грымот і палаткі яго? Вось ён расцягнуў вакол сябе маланкі свае і накрыў глыбіні мора. Праз іх ён судзіць народы і шчодра корміць іх. У руках сваіх ён трымае маланку і загадвае ёй, каб біла. Грукат яе паведамляе аб ёй, палаючы гневам супраць злачыннасці.